17 ліпеня, серада. Вітаю, шаноўнае спадарства. Гэта праграма «Белсадзум». Для вас працуе Вітаўт Сіўчык і вось тэмы нашага выдання. Расійскі шагат выбухнуў за паўсотні кіламетраў ад Бабруйску, паведамляе беларускі гаюн. Улады ніяк не каментуюць. Яшчэ не пераадолелі наступстваў урагану, а МНС хваліцца ўдзелам у імпрэзе да 30годдзя прэзідэнцтва. Рэжым не абвясціў жалобы па загінулых ад стыхіі. Санкцыі супраць беларусаў. Літоўская рэспубліка забараніла ўезд аўтамабіляў на беларускіх нумарах. Забарона не закране дыпламатаў і іхных сем'яў. Беларускі гаюн сцвярджае, што шагат, які ўчора раніцай заляцеў на тэрыторыю Беларусі, упаў на Гомельшчыне. Паводле тэлеграм-каналу, расійскі дрон «Камікадзе» выбухнуў паміж паселішчамі Парычы і Любань за паўсотні кіламетраў ад Бабруйску. Маса баявой часткі шагаду звычайна складае каля 50 кілаграмаў. Напярэдадні ў Магілёве пасля пралёту дрону гучала паветраная трывога, паведамляе інтэрнэт-старонка «Матолька Гелп». Гук сірэны жыхары гораду чулі каля паўдня. Праз гадзіну ў медыях з'явілася інфармацыя ад Міністэрства надзвычайных сітуацыяў пра тое, што ў Магілёўскай вобласці правяраюць сістэмы апавяшчэння. Аднак загадзя, як гэта робіцца звычайна, пра планаванае правяранне ведамства не інфармавала. З намі на сувязі Васіль Верамейчык, афіцэр Збройных сілаў Беларусі ў былым, а таксама ў былым ваяр палка Кастуся Каліноўскага. Спадар Васіль, вітаю вас. Вітаю. Спадар Васіль, калі кажам увогуле пра шагет, вось паводле інфармацыі беларускага гаюна, гэты апарат выбухнуў на тэрыторыі Беларусі за 120 кіламетраў ад межы з Украінай. Увогуле, калі гаворым пра небяспеку шагеда, наколькі гэта небяспечны апарат? Глядзіце, гэта вельмі небяспечны апарат, асабліва для грамадзянскага насельніцтва і нейкіх буйных інфраструктурных аб'ектаў. Вось. А пры гэтым для саміх узброеных сілаў, для войск, гэта не такі ўжо небяспечны апарат, толькі пры масавым прымяненні, пры масавых якіх-небудзь хвалях. Вось. А так, чаму ён небяспечны для людзей? Таму што ён не мэтанакіраваны, і ён нікім не кіруецца. Яму задаюцца каардынаты, і ён ляціць нейкую плошчу. І гэта можа быць і метр, і 10 метраў, і больш, і 100 метраў. Таму, зразумела, ён небяспечны для грамадзянскага насельніцтва. Ну, да таго ж мы бачым, што ён можа не даляцець. Гэта, прабачце, вайна. Можа ўсё здарыцца. Вы кажаце пра тое, што яму задаюцца каардынаты, аднак тут мы бачым, што вось гэты шагет узяў і выбухнуў на тэрыторыі Беларусі. Ці гэта можа сведчыць аб тым, што былі зададзены такія каардынаты, ці гэта нейкая памылка, увогуле распаўсюджаная пры такіх дронах? Смотрите, при применении такого вооружения, особенно массового, а мы понимаем, что там упоминается, что это не единственный дрон, который был замечен, а было замечено массовое достаточное применение, неизбежны какие-то поломки, ошибки, ну, простите, и самолеты падают гражданские. Чего ж тут говорить при массовом применении штампованных стандартных дронов, скопированных во многом в принципе, там, с западных образцов. Поэтому я считаю, что это, скорее всего, чистая случайность, но такие случайности могут повторяться при повторных запусках через территорию Беларуси. Калі кажам пра шкоду, якую нясе выбух ад дрона «Шагет», наколькі я ведаю, гэты дрон нясе баявы зарад нават 50 кілаграмаў. Вы кажаце, што найбольш гэта можа быць шкодным акурат для цывільнага насельніцтва. 50 кілаграмаў – гэта, ну, такі добры мех бульбы, так, умоўна кажучы, калі 50 кілаграмаў выбухоўкі падкласці пад нейкі аб'ект, то, ну, гэта будзе велізарны выбух. Патлумачце, калі ласка, таксама вось так на практыцы, наколькі гэта можа быць вялікае разбурэнне. Смотрите, до 50 килограмм, все правильно, там цифры разнятся, в зависимости, опять же, от дальности применения, дальности полета. Смотрите, это как 4-5 155 миллиметровых снарядов. Да? То есть это действительно нормальная убойная сила. При попадании в многоэтажку стандартно складывается несколько этажей в подъезде. Ну, в зависимости от конструкции, понятное дело. Вот. И учитывая, что он не точно в какую-то конкретную цель летит, а падает в условном каком-то площади, то это может быть опасно, ну, вплоть до объектов школ, садиков и так далее. 2 этажа сложится, и все. Да, поэтому действительно не очень такая безопасная вещь. Паводле інфармацыі беларускага гаюна, гэта ўжо 4-ты шагет зафіксаваны ў беларускай паветранай прасторы цягам 5 дзён.
На вашу думку, чаму яны ўвогуле вось так пачалі лётаць над нашай тэрыторыяй, пры тым, што рэжым афіцыйна ўвогуле не пацвярджае, не гаворыць нічога пра шахеды ў беларускім небе? Глядзіце, тут я бачу некалькі напрамкаў. Асабіста я як военный, могу сказать про военный направок. Военные, безумоўна, спрабуюць, я маю на увазе русскіх военных, пастаянна спрабуюць дамагаюцца таго, каб выкарыстоўваць тэрыторыю Беларусі не толькі для выведкі, як яны выкарыстоўваюць яе зараз, а і для прымянення нейкіх снарадаў, шахедаў, яшчэ чагось, каб адцягваць сілы з самого фронту украінскі. Але тут, хутчэй за ўсё, не ваенны момант, тут, хутчэй за ўсё, палітычны момант, таму што гэта такі шажочак у бок Украіны і Захаду, калі вось адвілі войскі там, такі як бы шажочак маленечкі. Гэта шажочак, на мой погляд, хутчэй накіраваны на Маскву якраз. Такі бунт невялікі на Маскву, на Пекін, каб паказаць, што ўсё ж такі Лукашенко можа нешта рабіць незалежна. І адразу мы бачым вось такія правакацыі з боку Расіі. Дроны ляцяць зноў. Вы ж разумееце, што пару дронаў, якія прыляцяць в Украіну, пару дзесяткаў, напрыклад, і ўсё, і войскі украінскія вернуцца назад. Значит, прыйдзецца і беларускія войскі вяртаць назад. Все, няма ніякага пацяплення. Але, канешне, могуць быць і вельмі простыя нейкія рэчы. Напрыклад, гэта могуць якія-небудзь дроны, пераданыя для адукацыі беларускіх войскаў, нейкія сумесныя вучэнні, што заўгодна можа быць. Мы не ведаем. Хоць разам з тым, калі мы бачым, што ёсць гэты зарад на дроне, то хутчэй за ўсё гэта не быў нейкі вучэбны дрон, так? Калі ён сапраўды выбухнуў, як сцвярджае беларускі гаён і яго крыніцы. Таксама цікавы момант, што ў Магілёве напярэдадні спрацоўвала супрацьпаветраная трывога. І пазней афіцыйныя ўлады ўжо пасля гэтай трывогі заявілі, што, маўляў, гэта было запланавана, гэта былі вучэнні і так далей. Але падаецца, што пра вучэнні паведамляюць перад тым, як яны адбываюцца, а не пасля іх. Зноў-такі пытанне, што рабіць людзям, якія, напрыклад, бачаць шахед у небе. Вось чалавек ідзе па горадзе, там, па вёсцы, нават па лесе, і чуе нейкі шум, бачыць у небе беспилотный летальный аппарат. Что рабіць у такой ситуации? Смотрите, во-первых, это могут быть учения просто с применением. Они бывают с применением боевого оружия, условно говоря, и без применения. Что делать? На самом деле рекомендации стандартные, что делать при любых обстрелах, при любых дронах, при любой такой опасности, при любой стрельбе, там даже просто стрелкового оружия. То есть, если ты в поле, надо упасть в ямку. Если ты в лесе, надо постараться упасть за какое-нибудь дерево в сторону от шахеда, который летит справа. Если ты в городе, надо упасть за бордюр. Желательно, конечно, забежать в здание, где есть подвал. Все. Потому что бомбоубежища в Беларуси особо нету. По крайней мере, я не слышал, чтобы проводились массовые учения, открывались они все. Какие-то для виду бомбоубежища открывались, но массового применения я не слышал. Все мои знакомые говорят, что в принципе не в курсе, куда бежать, в случае чего. Спадар Василий, вялікі вам дзякую за гэтую размову. З намі на сувязі быў Васіль Верамейчык, былы афіцэр зборных сіл Беларусі і былы ваяр палка Каліноўскага. Аўтамабілі на беларускіх нумарах перастануць пускаць на тэрыторыю Літоўскай рэспублікі. Забарона пачне дзеяць апоўначы 18 ліпеня. Праўда, ёсць выключэнне. Яшчэ месяц у еўрапейскую краіну асобы змогуць заязджаць уласнымі аўтамабілямі, калі транспартавы сродак не прызначаны на продаж. Тыя, хто ўжо ў Літве з аўтам на беларускіх нумарах, маюць час да 18 студзеня 2025 года, каб перааформіць транспартавы сродак. Іначай, па сканчэнні гэтага тэрміну яны будуць вымушаныя пакінуць тэрыторыю еўразвязу. За парушэнне прадугледжваецца штраф і канфіскацыя аўтамабіля. З учора аналагічная забарона дзея ў Латвіі. Праўда, яна не датычыць транспартавых сродкаў на дыпламатычных нумарах або прызначаных для працаўнікоў дыпламатычных місіяў ды іхных сем'яў. Гэта ўжо такая чырвоная рыса. Калі гэта было прынята ў Брусэлі, калі ёсць адпаведны загад, адпаведная пастанова, яе ўжо, ў прынцыпе, не развернуць. То есть калі мы паглядзім і параўнаем з тым, што адбылося, то есть мы маем такое же адпаведнае рашэнне па Расіі год таму. І мы бачым, што нічога, якія былі наступствы. То есть машыны з Расіі і адпаведныя тавары не ездзяць. Тое самае атрымаецца з Беларусю. І гэта для беларускіх дэмакратычных сілаў вялікая паразка. Беларусь увайшла ў спіс з 31 краіны, для якіх дзее праграма Таіланду «Віза пасля прыбыцця». Цяпер беларусы змогуць атрымаць аднаразовую турыстычную візу ў гэтай краіны
У аэрапорце, калі паездка не перавышае 15 сезон. Каштуе віза прыкладна $56. Памятаем, што пасля інцыдэнту з затрыманнем гурта Би-2 беларускія юрысты і праваабаронцы не раяць ехаць у Таіланд тым, хто асцерагаецца пераследу з боку рэжыму Лукашэнкі. Іншыя навіны ў нашым аглядзе. Беларускія мытнікі заявілі, што выявілі найбуйнейшую ў гісторыі партыю наркотыкаў. Група асобаў спрабавала некалькімі партыямі завезці ў Беларусь з Польшчы 1077 кілаграмаў шкодных рэчываў. Выявілі таксама месца збору наркотыкаў для вывозу ў Россию. Безусловно, вопрос противодействия – это вопрос международного взаимодействия с другими правоохранительными органами. Очень печально, что наши европейские коллеги фактически прекратили сотрудничество с республикой. Варта адзначыць, што большая частка наркотыкаў трапляе ў Беларусь праз усходнюю мяжу. Так, у 2022 годзе ў Беларусі заявілі аб спыненні 26 каналаў увозу наркотычных сродкаў з-за мяжы і ўсе з Расіі. Краіны Балтыі паведамілі Расіі і Беларусі пра сваё рашэнне адключыцца ад агульнай энергасістэмы. 7 лютага Літва, Латвія і Эстонія адключацца ад расійскіх і беларускіх электрасетак, а праз 2 дні далучацца да еўрапейскіх праз Польшчу. Пасля таго, як Расія пачала поўнамаштабнае ўварванне ва ўкраіну, краіны Балтыі перасталі купляць расійскія нафту і газ, а цяперашні крок зробіць іх цалкам энергетычна незалежнымі ад Крамля. Прэзідэнт Злучаных Штатаў Джо Байден заявіў, што можа адмовіцца ад удзелу ў выбарах, але ён згодны прыняць такое рашэнне толькі калі ўзнікнуць сур'ёзныя праблемы са здароўем. Байдену ўжо 81 год, пра што не стамляецца нагадваць ягоны галоўны супернік у прэзідэнцкай гонцы Дональд Трамп, якому 78. Выбары прэзідэнта Злучаных Штатаў адбудуцца 5 лістапада. Расійскія кампаніі масава шукаюць працоўных мігрантаў у Афрыцы. Дэфіцыт працаўнікоў выкліканы вайной ва ўкраіне. Moscow Times са спасылкаю на звесткі з рэкрутынгавых цэнтраў паведамляе, што колькасць вакансіяў для прадстаўнікоў афрыканскіх краінаў вырасла ў дзесяткі разоў. Найчасцей расійскія кампаніі шукаюць працаўнікоў у галіне будаўніцтва, сельскай гаспадаркі і здабычы сыравіны. У Беларусі працягваюць ліквідоўваць наступствы ўрагану. У Мазыры ўсё яшчэ ёсць праблемы з электрычнасцю і вадою. Першы намеснік міністра надзвычайных сітуацыяў Александраў Худалеў напярэдадні адрапартаваў пра аднаўленне водазабеспячэння ў горадзе. Але мазыране ў сацыяльных сетках зняпраўдзілі гэтую заяву. Без электрычнасці пасля ўрагану засталася значная частка Гомельшчыны. Адна з прычынаў моцны вецер абрынуў лінію электраперадачы. Падаць электрычнасць з іншай вобласці аказалася немагчыма, кажуць мясцовыя энергетыкі, бо падстанцыі былі закальцаваныя праз Украіну, якая з пачаткам паўнамаштабнага ўварвання Расіі адключыла лінію Гомель-Чарнігаў. До нас далучаецца Юрый Губарэвіч, намеснік прадстаўніка ў пытанні транзіту ўлады ў аб'яднаным пераходным кабінеце, а таксама старшыня руху за свабоду і былы мясцовы дэпутат. Спадар Юрый, вітаю вас. Добрый день. Спадар Юрый, на выходных у Беларусі была моцная стыхія, якая забіла прынамсі 6 чалавек. Людзі гавораць, што ў прыватнасці на Мазыршчыне дагэтуль месцамі не ліквідаваныя наступствы стыхіі, калі кажам пра забеспячэнне вадою, забеспячэнне электраэнергіяй. Аднак мясцовыя чыноўнікі кажуць, што, маўляў, справіліся з наступствамі. На вашу думку, адкуль такая разбежнасць, чаму так атрымліваецца, што нібыта мясцовы апарат увогуле не падрыхтаваны для таго, каб змагацца з такімі рэчамі? Разбежнасць вынікае з таго, што чыноўнікам перадусім трэба рапартаваць наверх. Іх мала хвалююць праблемы жыхароў, бо яны не залежаць ад гэтых жыхароў, яны імі не абіраюцца. Таму калі нешта не так і да гэтага часу не ліквідавана, то на меркаванне мясцовых чыноўнікаў людзі могуць і пацярпець, а вось начальства можа надаваць па шапцы. Таму публічна рапартуючы пра тое, што все наступствы ліквідаваныя, можна заўсёды дапускаць, што шмат што застаецца яшчэ не вырашана. І тут хутчэй трэба верыць мясцовым людзям, а не чыноўнікам. На вашу думку, чаму ўвогуле чыноўнікі так доўга не могуць справіцца з наступствамі стыхіі? Усё ж такі гэта адбылося на выходных, сёння ўжо серада. По великому рахунку, это надзвычайное здарэнне для Беларусі, тому что подобные стыхіі адбываюцца не так часто. Мы живем не в такой кліматычнай зоне, дзе гэта штодзённасць ці прынамсі сезоннасць. Но калі ўжо казаць пра тую ж сезоннасць, у Беларусі нерэдкія моцныя снегапады, хаця апошнім часам все меней і меней. Но, як ведаеце, камунальныя службы вельмі часта і да гэтага аказваюцца непадрыхтаваныя. Неабходная тэхніка ёсць, нібыта і календар
показывае, што зіма ўжо надышла і магчыма ўсё, але гатоўнасці, як правіла, няма. У дадзенай сітуацыі насамрэч вельмі непрадказальна, якія маглі быць наступствы, бо трэба было ўлічваць шмат фактараў і сілу ветра, і перадусім падрыхтаванасць мясцовай інфраструктуры, бо што тут казаць пра дрэвы альбо лініі электраперадач, якія в прынцыпе таксама павінны былі знаходзіцца пад кантролем мясцовых службаў, як і камунальных, так і тых, хто адказны за энергетыку. Але ў Беларусі нерэдкая сітуацыя, калі і дарожная інфраструктура абвальваецца, тыя ж самыя масты з перыядычнасцю хіба што раз на год, і ў рэгіёнах, і ў Мінску проста не вытрымліваюць, падаюць. І это азначае, што адпаведныя службы проста не нясуць адказнасць, не сочаць за тымі аб'ектамі, якія знаходзяцца пад іх ведамствам. У прэс-службе Мінпрацы заявілі, што пацярпелым акажуць дапамогу, грашовую, выплаты дадуць тым, чый доход у месяц на аднаго чальца сям'і не перавышае 628 рублёў 10 копеек. На вашу думку, ці дзейная такая дапамога? Можно сказать, что это здзек с людей, тому что в подобных ситуациях урады розных краінаў, нават самых бедных, знаходзяць магчымасць дапамагчы усім без выключення людям, бо тут няма розніцы, які ўзровень доходаў, і пацярпець людзі могуць таксама по-рознаму. У кагосьці, можа быць, зламала одно дрэва ў двары, а у іншого разбіла тым дрэвам дарагі аўтамабіль ці разваліла палову дома. І наступствы трэба разлічваць, сыходзячы з кожнай канкрэтнай сітуацыі, а не мераць іх пад одну гребенку і выдзяляючы тут нейкія багатыя ці бедныя гатункі насельніцтва, бо тым самым улады ўжываюць сацыяльную нероўнасць, з якой яны на словах нібыта змагаюцца. Ёсць таксама ў інтэрнэце сярод каментароў абурэнне дзеяннямі ратавальнікаў. Згадваюць ім тое, што пасля 2020 года яны так вельмі імкліва здымалі нацыянальныя белчырвона-белыя сцягі, а цяпер вось не атрымоўваецца часам хутка ліквідаваць наступствы. Яшчэ адзін момант, у краіне загінула 6 чалавек, так, ад стыхіі, не аб'яўлены ніякі траур, а начасова вось літаральна напярэдадні ўвечары БТ хваліцца, што МНС узяло ўдзел у чэлленджы колка дроваў па прэзідэнцку да 30годдзя інстытуту прэзідэнцтва. Ці не выглядае гэта неяк надзвычай нахабна цяпер, калі Беларусь змагаецца з такой бядой? Якраз апошніх і можна было б накіраваць у гэтыя мясціны, якія пацярпелі ад стыхіі, бо там паламаных дрэваў дастаткова шмат, і іх варта было пакалоць і вывесці, прынамсі, каб расчысціць шляхі наземнай камунікацыі, прыбраць іх са двароў грамадзян. А што тычыцца непадрыхтаванасці, конечно, тут павінна быць комплексная праца па ліквідацыі наступстваў, таму што это не толькі справа МЧС, у іх свой участак адказнасці, але вельмі шмат залежыць ад энергетыкаў. Перабоі з пастаўкай вадой – это ж таксама прычына таго, што няма электрычнасці, бо не працуюць помпавыя станцыі, не працуюць ачысныя станцыі, фактычна эту воду пастаўляць немагчыма. Перадусім электрычнасць наладзіць, но тут сілаў беларускіх энергетыкаў яўна недастаткова, і непадрыхтаваныя людзі заняцца этим, канешне ж, таксама не змогуць. Ёсць велізарная праблема з тым, што Беларусь фактычна пазбаўляецца дамоваў з усімі сваімі суседзямі пра ўзаемнае энергазабеспячэнне. Яны завязаныя на продаж энергетыкі, але таксама гэтыя лініі выкарыстоўваюцца і дзеля падстрахоўкі ў падобных сітуацыях, бо мазыры наступіў лакальны блэкаут, калі магутнасці мясцовай генеруючай станцыі проста былі абнулены, і каб яе запусціць, трэба была знешняя падпітка, бо самі па сабе генератары не запрацуюць. Неабходна падаць электрычнасць на тыя ж самыя помпы, якія забяспечваюць палівам котлы, запусціць, падаць электрычнасць на абмотку з тых жа генератараў дзеля таго, каб пачаліся працэсы. Усё гэта немагчыма зрабіць без адладжанай сістэмы электрычнага забеспячэння, у якой удзельнічалі нашыя суседзі, у прыватнасці Украіны. І так як з ёй дамовы разарваныя, і не толькі на паперы, а я так падазраю, і нават чыста фізычна гэтая лінія проста адключаная, то Мозыр такі доўгі час заставаўся без энергазабеспячэння.
Яшчэ адзін момант. На выходных была стыхія. Цяпер вось напярэдадні ўвечары з'явілася інфармацыя беларускага гаюна, што дрон «Шахед» выбухнуў на тэрыторыі Беларусі. І разам з тым рэжым маўчыць. Няма нейкай афіцыйнай інфармацыі. Увогуле падаецца, што нягледзячы на ўсе гэтыя намаганні ідэолагаў паказаць, што, маўляў, у Беларусі моцная ўлада, якая ўсё трымае пад кантролем, забяспечвае, у выпадку надзвычайных сітуацыяў і у выпадку такой небяспекі акурат гэтыя людзі, якія ўтрымоўваюць уладу, як быццам бы не гатовыя да ратавання беларусаў. Конечно ж, подобные ситуации бьют по их идеологичных посылах. Мовляв, Лукашенко здольный забеспечить мирное небо над Беларусью. Оказывается, не здольный. Бо тут не только залетные ракеты, которые проходят достатково хутко и мінають територію Білорусі, хоча і з імі все може здаритися, але шахеди, які блукають годинами, і є можливість, що вони потрапять куди завгодно, у тим ліку і в густонаселені райони, це реальна небезпека, на яку можна і треба було б відреагувати. Коли в ситуації з ракетами ще можна допустити, що боевые разлики, хваленые супрацьпаветранной обороны не могут справиться, але отсочить шахет и примусить его сесть сродками радиолокаційної боротьби, альбо непосредственно сбить у поветря у безпечной зоне, это все под силам белорусским ПВО. Яны не здольные, альбо не могут, альбо не хочуть, тому что боятся в открику, який може наступити з Кремля, і не хочуть нести за це адказнасць. Перадусім Лукашенко не здольны даць такі загад. Гаспадар Юрый, вялікі вам дзякую за гэты каментар. З намі на сувязі быў Юрый Губарэвіч, намеснік прадстаўніка ў пытанні транзіту ўлады ў аб'яднаным пераходным кабінеце, а таксама старшыня руху за свабоду і былы мясцовы дэпутат. А напрыканцы лёгкая тэма з-замежжа. Вось ужо 3 тыдні, як вада ў сене ў Парыжы прыдатная да купання, сцвярджаюць гарадскія ўлады. Каб пацвердзіць гэта, мэр Парыжу Ан Ідальго разам з іншымі чыноўнікамі сама выкупалася ў рэчцы. Сену ачысцілі, рыхтуючыся да алімпіяды. На рацэ маюць праводзіць спаборніцтвы па трыятлоне і марафонскім заплыве падчас алімпійскіх гульняў. Апошні раз раку ў сталіцы Францыі выкарыстоўвалі падчас алімпіяды ў 1900 годзе. Купанне гарадскіх уладаў у сене без каментара. Мы ачысцілі сену, і так гэта дазволіць нам праводзіць тут алімпійскія падзеі. Але гэта дазволіць нам купацца ў сене і пасля алімпіяды. Перш за ўсё, ачышчэннем ракі мы робім унёсак у абарону акіянаў і гарантуем, што ўся вада, якая потым трапіць у акіяны, будзе чысцейшаю. Гэта таксама наша справа для наступных пакаленняў. Гаспадарства, дзякую вам за прагляд праграмы «Белсат Зум». З вами быў Вітаўт Ціўчык. Зычу добрага вечара.